дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, а я што, першы прыбег? Нікога яшчэ няма? Значыць, я сёння галоўны, і мне перадачу весці. Здорово! Дорогие сябры, сёння у калыханцы вы убачыце, ці пачуеце. Ой, я не ведаю, што далей гаварыць. Дрэнны з мяне вядучы, так? Што вы кажаце? Што я добры вядучы? Праўда? Ой, мне вельмі прыемна. Чым бы вас пазабаўляць такім цікавым? Ой, глядзіце, чарадзейны куфэрак. Мусіць, дзядуля дабрадзей яго забыў. Трэба паставіць яго куды-небудзь, каб з ім нічога не здарылася. Ой, які цяжкі. Не сунуць. Што ў яго дзядуля дабрадзей паклаў? Можа зазірнуць? Ой, але чарадзейныя рэчы нельга чапаць. Колькі разоў аб гэтым гаварылася. Як вы думаеце, сябры, трэба ці не? Ой, адны кажуць трэба, другія не. Але мне так хочацца. Можа, адным вочкам? Что там у нас такое? Прывітанне ўсім! Прывітанне, Яна. Ой, я бачу, ты чуваць надумала. Ды не. Але ж чарадзейныя рэчы браць нельга. Я дзядулі дабрадзею раскажу, вас зараз пабягу і раскажу. Чакай, ды я не збіраўся. Збіраўся. Я бачыла. Дзядулечка дабрадзей. Не трэба. Дзядулечка. Ну як мне яе прымусіць маўчаць? Куфэрачак, дапамажы, хоць ты ёй скажы. Я не збіраўся чараваць. Дзядулі. Ой. Яночка, а ты чаго маўчыш? Мяу. Ты чаго? Мяу. А чаму ты мяукаеш? Мяу. Ой, не могу. Погулять вырушила. Яна, котик. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Зараз лопну со смеху. Сябры, чуеце, як сапраўдная кошачка. Яна, ну ты талент. Ого, раней была яна сярдзітая кошачка, а зараз нібы напалоханая. Ну, мяукні яшчэ, нам падабаецца. Правда, сябры? Ой, як жаласна. Ну, ты чаго змокла? Адгукніся. Мяу-мяу. Янка, ты чаго? Нешта мне гэта не падабаецца. Што такое з Янай? Сябры, вы не ведаеце? Што? Я яе зачараваў? Калі? Калі адчыніў куфэрак? Ой, Яна, гэта што, праўда? Але ж я не хацеў, я выпадкова. Просто ты збіралася сказаць дзядулі дабрадзею, а я ж нічога такога не зрабіў. Вось і падумаў, хай бы Яна гэтага не змагла, а чарадзейны куфэрак, выходзіць, мае думкі пачуў. Што гэта я нарабіў? Што ты кажаш? Расчараваць цябе? Ну, добра, паспрабую. Што я тады рабіў? Ага, спачатку я зазірнуў куфэрак. Вось так. Зазірнуў, а потым сказаў. Ой, нет, тыя словы болей казаць не буду, не бойся. Што ж сказаць? О, придумаў! Куфэрак чароўны, расчаруй Яну. Як атрымалася? Янка, скажы што-небудзь. Не хвалюйся, Яночка, я яшчэ раз паспрабую. Можа, так атрымаецца. Так. Раз, два, тры. Янка, зноў загавары. Ну, а зараз... Что ж такое? Давядзецца клікаць дзядулю дабрадзея. Дзядуля дабрадзей, хадзіце хутчэй сюды.
вечер, деточки мои любые кветочки. А вось и я. Добрый вечер. Ликали. Ой, якая цудоўная кошечка Яна у нас. А можа ўжо словца скажи. Яна не зможа. Чаму? Гадзіну таму вельмі добра лапатала. А цяпер не. Гэта я вінаваты. Дзядуля Добрадзей выпадкова Яну зачараваў. Дапамажыце, а? О, так ты мой куферак чапаў, Бусік. Ты я не збіраўся. Вунь, гледачы скажуць, яны ўсё бачылі. Я просто хацеў яго перасунуць, а потым просто зірнуў. Кажаш проста, а атрымалася складана. Ось табе навука. Я ўсё зразумеў. Нават не дакрануўся да чарадзейнага куферка болей. Абяцаеш? Абяцаю. Ну, вось и добра, Яночка, маленькая, зараз, моя хорошая. Куферак чароўны, ўсё адмяні, з Яночки нашай чары знімі. Ну, Яночка, як? Не ведаю. Заговорила, ура! Дякую вам, дзядуля Добрадзей. І прабачце мне. Я прабачу, а вось наконт Яны не ведаю. Ты ж яе ледзь на ўсё жыццё не зачараваў. Янка, прабач, калі ласка. Ведаеш, пагаворым з тобой заўтра, не сёння. Добра. Яна мне ніколі не даруе. Пажывем, убачым. Але ты моцна перад ёй правініўся. А зараз давайте мульцік глядзець. Давайте. Куферак чароўны, калі ласка, перанясі нас у казку. Ось. Яночка, а табе спадабаўся мульцік? Спадабаўся. Не краўтуе ўжо. Ну, вось і добра, памірыліся. Таму хуценька спаць. Добра. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Добрай ночы, дзетачкі мае любыя кветачкі. Салодкіх усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёмны